Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе? Хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю, гледачы. Маё імя Арсен. Я з'яўляюся прадстаўніком каманды ад Гомельскага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэту. Наша каманда змяшчае таксама студэнтаў універсітэту. І сёння ў яе ўваходзіць Яўгенія, Кірыл, Павел і Дыяна. Мы гатовы сёння добра правесці час і вярнуцца ва ўніверсітэт з добрымі вынікамі. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску лента, па-беларуску. Ці верыце вы, што ў беларускім алфавіце 10 галосных літар? Якога роду ў беларускай мове слова гусь? Жалеза ці медзь, з якога металу старажытны чалавек зрабіў першую прыладу працы? На гербе Пінска лук і страла. Управа ці ўлева накіроўваецца джала стралы? У якім абласным цэнтры Беларусі вырабляюць камбайны? У народзе кажуць, прапала кароўка, прападай і. Якога народнага паэта Беларусі часта называлі дзядзькам Рыгорам? Прозвішча назавіце. Пасталы, лапці, поршні – гэта старажытны. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску земляніка, па-беларуску. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Маё імя Арсен. Я з'яўляюся пераможцам першага туру і я выбіраю катэгорыю гісторыя і буду гуляць першым. Меня зовут Кирилл, я занял другое место у первом туре, я обрал категорию мова и буду гулять другим. Меня зовут Павел, мне засталась категория культура, и я буду гулять третьим. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Арсен, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом. Сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста.
Арсен, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Алена, вітаю. Арсен, я ведаю, што вы студэнт Гомельскага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэта імя Сухога. А на якім факультэце вы вучыцеся? Так, я сапраўды студэнт, я вучуся ўжо на другім курсе гуманітарна-эканамічнага факультэту на адмысловасці маркетынг. Дзе бачыце сябе ў будучыні? Ну, насамрэч спадзяюся неяк сапраўды сваю працу ў жыцці звязаць з тым, чаму вывучаюся, а мажліва неяк гэта нават злучыць з дадатковымі ведамі, якія мажліва атрымаю самастойна. Так, напрыклад, можна злучыць веды па праграмаванню з маркетынгам і атрымаць штосьці агульнае. Я жадаю вам поспехаў і на гэтай пляцоўцы таксама. І хацела б адзначыць вашу беларускую мову. Дзякуй вялікі. Гуляем? Гуляем. Гісторыя. Першае пытанне. Чыім сынам з'яўляўся старажытна-рускі князь Яраслаў Мудры? Сынам Прадславы, сынам Яраслаўны ці сынам Рагнеды? Што вы ведаеце пра кожную з гэтых жанчын? Больш за ўсё я ведаю пра Рагнеду. Гэта, вядома, такая постаць вядомая ў гісторыі. І таму мне падаецца, што ўсё ж такі Яраслаў Мудры з'яўляецца яе сынам. Я хацеў бы абраць менавіта яе. У меня больш за ўсё давераў да гэтага варыянту. Рагнеда. Так. А я просто хочу спытаць, а хто такая Прадслава, вы памятаеце? А вось пра Славу я, на жаль, чамусьці менш за ўсё памятаю. Я адразу пабачыў імя, і мне чамусьці здалося, што гэты варыянт не пасуе. Ну, гэта свецкае імя Еўфрасіні Полацкай. А, усё, дзякуй за падказку. Але не, ў такім выпадку гэта дакладна не яна. Еўфрасіня Полацкая, яна ў іншым накірунку вядомая. А Яраслаўну, мне падаецца, не, яна ўсё ж такі, Яраслаў Мудры не з'яўляецца яе сынам. Канчатковы ваш адказ? Канчатковы адказ Рагнеда. Варыянт В. Дзякуй. Арсен, я прыняла ваш адказ. Падчас праўлення Яраслава Мудрага старажытная Русь дасягнула вяршыні свайго развіцця. Бацькамі Яраслава Мудрага былі Владзімір і Рагнеда. Вы правільна адказалі. Дзякую. Малайчына, папляскаю ў далоні. Наступнае пытанне. Як у антычныя часы старажытныя грэкі называлі раку Дняпро? Барысфен, Аракс ці Танаіс? Гэта ўжо крыху складаней за мінулае пытанне, на маю думку. Так. Тоже буду больш класціся на інтуіцыю. Ну, слухайце інтуіцыю і памятайце, што у вас ёсць адна падказка вашай каманды. Мне падаецца, няма асаблівай розніцы, калі мне ўжываць дапамогу сяброў. Таму давайце я скарыстаюся гэтым зараз. Сябры, дапамажыце, калі ласка. Арсен, што сказала каманда? 3 чалавекі за варыянт А, за Барысфен, і 1 за Танаіс. Аракс не абраў ніхто. У такім выпадку, мне падаецца, тады відавочна трэба нам адхіліць Абракс адразу. І, ну, мне падаецца, было б больш разумна абраць Барысфен. Я спадзяюся, што ўсё ж такі тыя 3 чалавекі, якія лічаць, што гэта правільны варыянт адказу, яны упэўнены ў сабе. Іх ўсё ж такі больш. Барысфен ваш адказ. Канчатковы адказ? Канчатковы адказ. Я яго прымаю. Дняпро старажытныя грэкі называлі не Аракс і не Танаіс. Гэта Барысфен. Все правильно, малайчына. Ідзем далей. Трэцяе пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Назовіце, калі ласка, горад, у якім знаходзіцца гэты знакаміты замак. Гэта Навагрудак, Нясвіж ці Гродна? Ну, гэта пакуль што гэта будзе самае лёгкае пытанне з усіх, якое было дагэтуль, праз тое, што ўсе гэтыя месты пералічаныя я наведваў, у тым ліку і Наваградак, і Нясвіж, і Гародню. І я дакладна памятаю выявы мясцовых выбітнасцяў, у тым ліку замкаў, і я ведаю, што гэта адна з самых вядомых выбітнасцяў Гародні. Гэта Гародня, варыянт В. Зразумела. Дзякую за ваш адказ.
Перад вами гэтак званы стары замак. Ён знаходзіцца ў Гродні. Малайчына! Чацвёртае пытанне. Як вы з гісторыяй Вялікай Айчыннай вайны сябруеце? У школе знаёміўся і так агульныя веды маю. Таму мне падаецца, што я здолею адказаць на наступнае пытанне. Ну, добра. У ліпені 1941 года гарады Жлобін і Рагачоў вызваліў 65-й стралковы корпус. А хто з генералаў ім камандаваў? Леонід Пятроўскі, Канстанцін Ракасоўскі, Іван Чарняхоўскі. Мне гэтае пытанне чымсьці ў сэнсе адказу нагадвае першае пытанне, якое мне сёння патрапілася. Тут бы я адштурхоўваўся ад таго, што нягледзячы на тое, што я маю агульныя веды, але Чыё імя? з памяццю так на прозвішча часам бывае дрэнна. Таму я буду адштурхоўвацца ад самых знаёмых прозвішчаў. І на маю думку, у такім выпадку было б разумна абраць варыянт Б Ракасоўскі. Справа ў тым, што Жлобін і Рагачоў вызвалялі двойчы. І гэта першы раз. Хто камандаваў 65-м стралковым корпусам, які генерал, ваш адказ? Я застаўся б на першым варыянце, які я выказаў, усё ж такі Ракасоўскі. Канстанцін Ракасоўскі. Я прымаю ваш адказ. Контрнаступленнем, у выніку якога былі вызвалены Жлобін і Рагачоў, камандаваў генерал Леонід Рыгоравіч Пятроўскі. Вы памыліліся. Арсен, дзякуй. Наступнае пытанне 5. А вы ў вёсцы часта бываеце? Насамрэч рэдка. Мажліва, толькі мімаходам, калі Праязджаеце? еду. Так, да Гародні. Зразумела. Беларусы заўсёды былі добрымі земляробамі і жывёлагадоўцамі. А якую назву яны далі пабудове для ўтрымання коней? Кашара, стайня ці пуня? Тож, цікавы варыянт. Мне падаецца, калі б я сапраўды больш вандраваў не толькі паміж месцамі, але і паміж вёскамі, у якіх таксама шмат чаго культурна захавалася, то я б дакладна ведаў бы адказ на гэтае пытанне, але зараз я мушу абіраць не зусім упэўнена. Што такое кашара, я зусім не упэўнены, я не можу адказаць, але на маю думку, калі я не памыляюся, мне чамусьці падаецца, стайня гэта штосьці для больш дробных жывёлінаў. Вось пуня ў мяне асацыюецца менавіта ў такім выпадку з пабудовай для ўтрымання коняў. Таму я тут перавагаю на тое, каб адабраць варыянт В. Арсен, я прымаю ваш адказ. Кашара прызначалася для ўтрымання авец. Пуня гэта пабудова, дзе захоўвалі снапы. Эх. А вось у стайнях утрымлівалі коней. Ну, І ідзем далей. 6-е пытанне. Арсен. Францыск Скарына скончыў Кракаўскі універсітэт. А праз некаторы час яшчэ адзін. Дзе ён знаходзіўся? Той другі універсітэт. У Празе, у Падуі ці у Вільні? Ну, хутчэй за ўсё, калі абіраць сярод усіх гэтых універсітэтаў, ён вывучаўся ў тым, які быў, назовем гэта так, у межах краіны. І таму я хацеў бы у дадзеным выпадку... А чаму вы думаеце? Ну, мне так падаецца, таму што ў тыя часы вандраваць было складаней, чым зараз. Мне здаецца, што гэта варыянт В у Вільні. Вось розумам прагнецца абраць Вільню. Па пачуццях чамусьці прагнецца абраць Прагу. А Падуя? А дзе, дарэчы, знаходзіцца Падуя? А Падуя гэта Італія. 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 Так. Ну, дагэтуль я абіраў, намагаючыся неяк разлічваць на лагічнае меркаванне. Зразумела. І гаварылі Вільня. Зараз, мне падаецца, мабыць, тады ўсё ж такі пакласться на пачуцці і абраць Прагу. Ну, мне падаецца, што Падуя гэта варыянт для архітэктараў, назовем гэта так. А ў нашым выпадку застаецца альбо Прага, альбо Вільня. Як я казаў, рызыкнём, абярэм Прагу. Варыянт А. Падуя. Падуанскі універсітэт у Італіі. Вось калі у Падую трапляюць беларусы, экскурсавод першае, што гаворыць, тут вучыўся ваш
Франциск Скарына. Вы помылились, Арсен. На жаль. Арсен, у вас 30 балаў. Для катэгорыі гісторыя гэта добрая сума. Але за вами ідуць яшчэ два гульцы. І яны, кожны з іх будзе будаваць тут сваю стратэгію. Мне здаецца, што ўсё ж такі думайце пра тое, што вам трэба яшчэ прымножыць вашы балы. І такая магчымасць ёсць. Напрыклад, пайсці ва-банк, 30 балаў паставіць і зарабіць 60. Вам трапіцца пытанне з катэгорыі мова. Без варыянтаў адказаў. У меня спочатку была думка дуже ризикнуть і взяти і усе 30 поставити. Але мені подається, що не варто, тому що шанец все ж таки є, що, мабуть, я і з 30 пройду, хто ж ведає. У таким випадку я обираю ризикнуть і поставити 10 балів. 10 балаў. Добра. Арсен, ці верыце вы, што словы бурштын і янтар з'яўляюцца сінонімамі? Што ж, я адразу адчуваю, що я пашкадаваў, але пашкадаваў не з-за таго, що гэта складана, а з-за таго, що я ведаў адказ. Трэба было з 30 ставіць. Хто ж ведаў? Я памятаю, што сапраўды словы бурштын і янтар сапраўды з'яўляюцца сінонімамі. Таму так, я ў гэта веру і пацверджваю. Гэта правільны адказ. Бурштын і янтар. Словы сінонімы. Арсен, 40 балаў у вас. Так. І я вас віншую з добрым вынікам і цікавай гульнёй. Вы малайчына. Дзякуй вялікі. Кірыл, прывітанне. Гэта вялікая пляцоўка вялікай гульні, як мы кажам. Яна прыносіць удачу тым, хто тут пабудзе. Таму поспехаў вам. Гэта першае. І некалькі пытанняў да вас. Вы на якім курсе тэхнічнага універсітэта імя Сухога? Я студэнт першага курсу энергетычнага факультэту. Падабаецца вучыцца? Вельмі падабаецца. Поспехаў вам у гульні і ў жыцці, Кірыл. Дзякуй. Катэгорыя мова. А, дарэчы, чаму мова? У мяне была вельмі добрая настаўніца ў школе. Хачу перадаць вітанку сваёй 10-й школе і настаўніку беларускай мовы Лявоненко Светлане Владимировне за тое, што навучыла нас мове, і таму я вырашыў, што хачу ўзяць мову. Катэгорыю мова. Добра. Кірыл, агучваю першае пытанне. Як сказаць і напісаць правільна? Накрыцца шинеллю, накрыцца шинелем ці накрыцца шинялём? Шчыра кажучы, мне падаецца, што гэта будзе накрыцца шинеллю, таму што накрыцца чым? Гэта творны склон. Так. І атрымліваецца там канчаткі ю, ля, штосьці такое. Зразумела, але ж ваша справа згадаць, якога роду слова шинель у беларускай мове. І потым вызначыць адказ. Вось мне падаецца, што шинель гэта жаночы род, і таму я думаю, што гэта шинель. Добра. Мне прымаць адказ? Прымайце адказ А. Ці яшчэ падумаеце? Я думаю, што можна адказ А. Добра. Накрыцца шинеллю, кажа Кірыл. Я прыняла ваш адказ. Насып, зыб, раб, медаль, шинель. І яшчэ шмат іншых слоў. У рускай мове жаночага роду, а ў беларускай мужчынскага. Кірыл, ваш варыянт неправільны, вы памыліліся. А вось калі б вы выбралі варыянт накрыцца шинялём, чым? Я вось разглядаў першы або трэці варыянт. Пра трэці варыянт я ўвогуле нічога не чула. Я сам сабе ў галаве штосьці думаў. Так вось калі ёсць у галаве варыянты, то іх трэба агучваць на гэтай пляцоўцы. Добра. Імкнемся да перамогі. Другое пытанне. Якое лексічнае значэнне мае фразеалагізм мех з саломай? Варыянты. Усяго шмат. Нешта незвычайнае. Ці прастакаваты чалавек. Калі ўзяць проста по-звычайнаму, ўзяць мех із саломай, то мне падаецца, гэта штосьці простае. Усяго шмат, мне падаецца, неяк па-іншаму бы гучала. Так. А так, і нешта незвычайнае, гэта, не нешта незвычайнае, што салома гэта... Ёсць смех і ёсць салома, правда? Што ў кожным двары, і таму я думаю, што гэта будзе варыянт В, прастакаваты чалавек. А, дарэчы, вы чулі такі выраз? Шчыра кажучы, не чуў. Не чуў. Але добра запомніце яго.
Добра, я прыняла ваш адказ. Ну, я ж не просто так сказала, што вы добра запомніце гэты выраз. Мех з саломай. Сапраўды так будзе. Таму што вы адказалі... Няправільна. Правильно, Кирилл. Гэта правильны адказ. Мех з саломай прастакаваты чалавек. Ідзем далей? Давайте далей. Великая ці малая літара. Выберыце правільны варыянт напісання. Дом культуры. Дом з вялікай. Дом культуры. Культуры з вялікай. Ці дом культуры і адно і другое слово з малой літары. Мне падаецца, што ў такіх выразах вось варыянт Б, дом культуры, дзе напісана культуры з вялікай літары, гэта ну, звычайна так не пішуць. Тут або першае слово з вялікай літары, а потым ужо з маленькіх, або пішуць увогуле з маленькіх. Вось. Ну... Таму вы другі варыянт не разглядаеце ўвогуле, толькі першы і трэці. Так. Так. Я думаю, што гэта, калі разглядаць гэта як ну, назву Дома культуры, напрыклад, у Гомлі дом культуры або дзесьці у там, населеных пунктах дом культуры, то ён будзе пісацца з вялікай літары. Дом культуры, атрымліваецца, што будзе варыянт А. Мне ўжо прымаць адказ. Ну, я думаю, трэба прымаць адказ А. Я прымаю адказ, Кірыл, добра? Добра. Пішацца з вялікай літары. Першае слово ў назвах устаноў і арганізацый. Дом творчасці, дом з вялікай. Лядовы палац, лядовы з вялікай. Дом спорту, дом культуры. Слово дом з вялікай. Вы малайчына, вы правільна адказалі. Дзякуй. Узрадаваны? Наступнае пытанне. Які з прапанаваных варыянтаў ужывання словазлучэння адпавядае граматычнай норме? Пайсці ў баравікі, пайсці па баравікі ці пайсці за баравікамі? Ну, гэтае пытанне вельмі лёгкае для мяне. Я пачну з варыянта В. Пайсці за баравікамі у беларускай мове не гавораць, гэта ўжо больш нейкі русізм атрымліваецца. Вось. Варыянт Б пайсці па баравікі, калі б яны прадаваліся менавіта у краме, то мы пайшлі па баравікі. А так, хутчэй за ўсё, у нас думка ідзе пра то, каб пайсці за імі ў лес, і таму мы пойдзем у баравікі, значыць, варыянт А. Як усё абставіў прыгожа, усё падвёў падмурак пад свой адказ. Ну, няма чаго рабіць, прымаю адказ гэты. Пайсці ў баравікі, пайсці ў апенькі, пайсці ў лісічкі, ў падасінавікі. Менавіта так гавораць беларусы, малайчына. Пятае пытанне. Кірыл, а як у вас з раздзелам мовазнаўства фанетыка? Як з фанетыкай? Я думаю, добра. Добра. Літары і гукі добра лічыце. Вось у нас ёсць такое пытанне, колькі гукаў налічвае слова «з'езд». Палічыце? Варыянты 3, 5 ці 4. Атрымліваецца, калі проста пераглянуць на гэтае слово, у нас атрымліваецца, што 4 літары, але з апострафам мы маем, што «е» раздзяляецца на 2 гукі, і атрымліваецца, што у нас будзе не 4, а 5 гукаў, гэта «з» і кароткая, «э» будзе літара потым, «з» і «д», і атрымліваецца будзе адказ «б» 5. Можа, хтосьці скажа, яшчэ ж трэба апостраф палічыць. Ну, мы не лічым апостраф у нас. А чаму? Ну, таму што гэта, ну, гэта не хук, ён проста як коска ў Надрадковы знак. Так. Зразумела. Такім чынам ваш адказ? Б 5 гукаў. Слова «з'езд». 5 гукаў. Вы правы. 5 гукаў. Малайчына. І апошняе пытанне, дарэчы, падчас таго, як вы будзеце думаць, разважаць, вы ж можаце яшчэ і узяць параду вашых сяброў. Ну, шчыра кажучы, я бы ўзяў параду сваіх сяброў. Адразу. Ну, можа, хоць умовы паслухайце. Давайте умову паслухаем. Давайте. Які лічэбнік трэба выкарыстаць у прапанаваным словазлучэнні? 2 яблыкамі, 2 яблыкамі ці абаімі яблыкамі? Я хачу, каб мае сябры падумалі. Цікавая тактыка, добра. Шаноўныя сябры,
Я прашу вашай дапамогі. Дапамагу. Кирилл, я не ведаю, што думалі вы, як вы разважалі, але вашы сябры раюць вам узяць першы варыянт 2 яблыкамі. Як паступіце вы? Ну, шчыра кажучы, я адразу убачыў 2 яблыкамі варыянт А і адразу зразумеў, што гэта правільны варыянт. Але я вырашыў праверыць сваіх сяброў, таму што у мяне засталася падказка і ну, хай яны таксама падумаюць. Значыць, ваш адказ? Варыянт А 2 яблыкамі. Зразумела, я яго прыняла. І вось што я вам скажу. І вашы сябры, і вы. Малайцы! Гэта правільны адказ. Кирилл, у вас 50 балаў. Ну, гэта многа. Але ёсць такая прыказка, я яе вельмі люблю. Запас бяды не чыніць. Вы можете прымножыць вашы балы, хочаце? Ну, я бы, шчыра кажучы, паставіў бы 10 балаў. А, усяго 10 балаў, Ну, так? таму што у Арсена 40 балаў, і калі я і няправільна адкажу, то я з ім зраўняюся і ўсё. Пытанне такое. Адным з традыцыйных беларускіх напояў з'яўляецца бярозавік. А з якога яшчэ дрэва беларусы атрымлівалі сок для спажывання? Ну, наколькі я ведаю, є яшчэ кляновы сок. І падаецца з сасны сок. Сасны, можа? Падаецца, з сасны не бяруць сок. Гэта будзе кляновы, таму што... Ну, вось я Вы так... спрабавалі з клёна браць Я не сок? спрабаваў праз сок з клёну, але мне падаецца, што нашыя продкі маглі такое збіраць. Зразумела. Вядомыя з глыбокай старажытнасці. Бярозавік і кляновік. Малайчына. Кирилл, у вас 60 балаў. Вы малайчына. Дзякуй. Павел, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый день. Добрый дзень. Раскажыце, калі ласка, пра сябе. Вы на якім курсе вучыцеся? Я вучуся на першым курсе энергетычнага факультэта. Універсітэта імя Сухога. Так. Зразумела. Наколькі цікава вось быць студэнтам? Студэнцкае жыццё вельмі цікавае. Я прымаю ўдзел у розных мерапрыемствах, састаю у танцавальным ансамблі «Велес». І таксама прымаю ўдзел у спаборніцтвах па баскетболу. Ну, а вучыцца падабаецца? Вельмі падабаецца. Шмат разных вопытаў, лекцыі вельмі цікавыя. Павел, поспеха вам у вучобе, у жыцці, ну і ў гульні таксама. Вы выбралі катэгорыю «Культура». Так. Гуляем? Звярніце ўвагу на выяву адразу. Як называецца традыцыйны від беларускага народнага мастацтва? Гэта маляванка, выцінанка ці бацік? Ёсць прыемныя ўспаміны яшчэ са сваёй школы. Мой класны кіраўнік прафесійна займаўся відам мастацтва бацік, але я дакладна не памятаю асабістасці гэтага віда мастацтва. Дакладна не маляванка. Ну, маляваць на дыване, ну, гэта неяк не спадручна. А выцінанка? Што вы ведаеце пра выцінанку? Ведаю амаль нічога, але з назвы гэта нешта з тканіны. Маляванка, выцінанка і бацік. Павел, у вас жа ёсць падказка сяброў. Можа, гэта якраз той момант, калі трэба яе ўзяць? Не, мы аставім помощь нашых сяброў да наступных пытанняў. І мой канчатковы варыянт адказу – гэта выцінанка. Я прымаю ваш адказ. Добра. Традыцыйны від беларускага народнага мастацтва. Выцінанка. Гэта калі
выразаюць розныя вырабы з паперы. Вы памыліліся. На жаль. Павел, нічога страшнага. Я зараз скажу вам правільны адказ. Вось такі дыван, распісны, маляваны. Маляванка. Ён называецца маляванка. Пераходзім да другога пытання? Так. Добра. Які горад называюць калыскай беларускага кнігадрукавання? Навагрудак, Ліда, Нясвіж. На гэтым пытанні я хачу получыць дапамогу ад сваіх сяброў. Ну, добра. Трэба запытаць яе. Дарагія сябры, мне трэба ваша дапамога. Мне здається, не свіж. Мне кажется, нет. Ну ладно, напишем. Так вы можете написать Лида, тогда у него будет два варианта. Заблытается. Што сказалі вашы сябры? Зараз мы будзем ведаць. Усе чацвёра гавораць, што гэта Нясвіж. Менавіта гэты горад калыска беларускага кнігадрукавання. А што скажаце вы? Шчыра кажучы, я таксама думаў, што гэта Нясвіж, але былі нейкія сумненні насчёт Навагрудка. Таму мой канчатковы варыянт адказу гэта В Нясвіж. Нясвіж. Сымон Будны у 1562 годзе выдаў катэхізіс. Першую у Беларусі кнігу на роднай мове. І адбылося гэта у друкарні у Нясвіжы. Гэта правільны адказ. Малайчына, Павел. Дзякуй, мае дарагія сябры, вы мне вельмі дапамаглі. Павел, ідзем далей. Якую назву меў старадаўні промысел збору мёду дзікіх пчол? Кушнерства, бортніцтва ці рымарства? Адказ на гэтае пытанне я ведаю дакладна. Гэты промысел меў назву бортніцтва. Таму мой канчатковы варыянт адказу Б бортніцтва. А што такое кушнерства і рымарства? Я ўвогуле нічога не ведаю пра гэтыя два старадаўніх промысла. Ну, добра. Адгаворваць вас не буду. Бортніцтва дык бортніцтва. Першым этапам у развіцці пчалярства было бортніцтва. Гэта правільны адказ, Павел. Малайчына. Я зараз прапаную вам чацвёртае пытанне і прашу звярнуць увагу на фота. Усходнеславянскія жанчыны насілі такія ўпрыгажэнні. Якую назву яны мелі? Што гэта? Завушніцы, бранзалеты ці скроневыя кольцы? Мне є думка, што гэта завушніцы, бо на экране видно некалькі месц, за якія можна на вуха закрепіць гэтую упрыгажэнне. Калі не ведаць правільнага адказа, то можна падумаць на ўсе тры адказы. Ну, дык на тое ж пытанне такое. Мабыць, я даверусь сваёй інтуіцыі і адкажу, што гэта завушніцы. Всё ж мой погляд упершыню упаў на гэты варыянт адказу. Таму мой канчатковы варыянт адказу А завушніца. Зразумела. Павел гаворыць, што гэта завушніцы. А вось раней па ўпрыгажэннях можна было вызначыць, з якога племені дзяўчына. Вось такія ўпрыгажэнні, як на фотаздымку, насілі дрыгавічанкі, дзяўчаты з Палесся. І гэта не бранзалеты. Гэта і не завушніцы. Гэта скроневыя кольцы. Павел, ідзем далей. Пятае пытанне. Хто з беларускіх аўтараў стварыў паводле аповесці «Свінапас» сцэнарый першага беларускага мастацкага фільма «Лясная пыль»? Варыянты такія: Максім Гарэцкі, Міхась Чарот і Міхась Зарэцкі. Чамусьці
Да майго сэрцу бліжэй адказ Максім Гарэцкі. Але яшчэ є нейкія думкі наколь адказа Міхась Зарэцкі. А Міхась Чарот? Увогуле нігдзе не чуў, не трапляўся ў нейкіх кнігах, статьях. Першае слово даражэй за другое, таму варыянт А – Максім Гарэцкі. Максім Гарэцкі. Канчаткова. Так. Прымаю ваш адказ. Разам з Юрыем Тарычам, рэжысёрам, сцэнарый першага беларускага мастацкага фільма «Лясная быль» стварыў Міхась Чарот. Памыліліся, але ёсць шостае пытанне, на якое вы дакладна знойдзеце правільны адказ, Павел. Люблю народ наш беларускі і хаты ў зелені садоў, залочаныя збожжам нівы, шум нашых гаяў і лясоў. А хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Данута Бичель, Канстанцыя Буйло ці Евгенія Янішчыц? Вось што кажа ваша сэрца? Данута Бичель. А інтуіцыя што кажа? Неяк, мабыць, бліжэй Евгенія Янішчыц. Яе я ведаю больш, чым Канстанцыю Буйло і Дануту Бичель. Хочацца казаць, што гэта ўсё ж Данута Бичель. Прымаць адказ? Так. Я прымаю ваш адказ. Верш «Люблю» быў напісаны ў 1913 годзе. Канстанцыяй Буйло. Памыліўся, Павел. Многа памыліўся. Павел, у вас 20 балаў. Ну, гэта вынік. І ёсць шанс прымножыць вашы балы. Калі вы пойдзеце ва-банк і заробіце яшчэ 20, у вас будзе 40. Хочаце? Так. У вас з гісторыі пытанне лёгкае. Вельмі хачу. Ставлю 20 балаў. Так. Цудоўна. Пытанне, Павел. Каля якога беларускага горада у 1067 годзе адбылася бітва на Нямізе? Вы казалі праўду. Гэта пытанне сапраўды вельмі лёгкае. Дзякуючы гэтай бітве на карце з'явіўся горад Менск. Гэта правільны адказ, малайчына, гэта Мінск. Вы малайчына, Павел, у вас 40 балаў. Дзякуй вялікі. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Кірылу. Кірыл, цяпер ён ваш. Валодайце, калі ласка. Дзякуй вялікі. Я вельмі задаволены удзелам у данной перадачы і хачу пазычыць вам вучыць мову, любіць мову і гаварыць на гэтай мове. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.